Балты. Адкуль у нас назвы? Ашмяны, перстунь, гожа, бершты. Гэта старая балтская спадчына. Гожа ад озіс, казуля, перстунь ад піштас, палец, бершты ад назвы бярозы. Тое самае прозвішчы Марголь, Юргель, Пачобут, Нарута, Супрон і гэтак далей. Напрыклад, суфікс ель памяншальны, таму Юргель гэта маленькі Юры, Юрчык. Дык што, прыйшлі літоўцы і ўсё пераназвалі? Не, балты даўней займалі агромністыя прасторы ад Одыру да вярхоўяў Волгі, а прыйшлі славяне. І славянізацыя чымсьці нагадывала русификацию. Мова и культура новая, а люди те ж самые. Под Лидай ці под Воронавам до сярэдзіны 19 стагоддзя былі цалкам балцкамоўныя анклавы, але і яны з часам зніклі. Але сам корань балцкі ў беларусаў застаўся. Гэта і арнамент, і культ вужа, і галоўны убор, намітка, нават ментальна, спакой, адасобленасць, мой хутар з краю. Таму не толькі літоўцы і латышы нашчадкі колішніх балтаў, але і мы з вамі. Такая гісторыя.